Шановныя, на самом пачатку рэкалекцыі мы з вами дамовіліся, што чытанні, якія будзем слухаць у літургіі слова, заўсёды будуць іншыя, узятыя з гэтага канкрэтнага дня, нейкім чынам не дастасаваныя да патрэбаў канферэнцыі, каб мы прызвычаіліся, што Бог заўсёды мае штосьці важнае, свежае і новае, што нам сказаць. І вось сёння цяпер мы адчыталі Евангелие святога Лукі, момант наведзенаў паннай Марыі Альжбеты, тое слова, якое было і учора прачытана ў касцёле. Ніякай памылкі няма. Раз на нейкі час так здараецца, што чытанні паўтараюцца. Але паверце, што маючы жаданне слухаць, прыходзячы да касцёла, на літургію, ці нават на сваю асабістую малітву з такім прагненнем, што Бог мае што мне сказаць, то пачуеце. Нават калі б увесь тыдзень над тым самым тэкстам разважалі, нават як увесь час той самай малітвай маліліся, хоць бы малітва ружанцовая, Ойча наш, Вітай Марыя, якую паўтараем дзесяткі разоў. Не маючы жадання слухаць, но як бы нават гэта былі новыя тэксты, но не пачуем нічога. Становімся тады падобнымі да дзяцей, ведаеце, якіх бацькі высылаюць да касцёла на літургію, і пазней, каб даведацца, ці дзеці дашлі, ці слухалі, задаюць пытанне, аб чым ксёндз сёння казаў. Но і у некаторых парафіях дзеці прабуюць перасказваць там казанне, а іншыя дзеці кажуць, ну пра Пана Бога казаў. Ну, па-сапраўднаму, у касцёле заўсёды пра Пана Бога, пра іншыя рэчы не кажам. Вось, каб мы не паўтарылі гэтую памылку, выходзячы з касцёла, ведаючы толькі аб тым, што было штосьці пра Пана Бога. А што канкрэтна, ну, занадта не ведаем. Ну, пра Пана Бога. Вось, каб мы уважліва былі настаўлены на тое, што тут чытаецца, над чым разважаем. Біблісты трафна заўважылі, што падчас свайго зямнога вандравання, жыцця, Езус узышоў на вельмі адмысловыя 7 узвышшаў, 7 гор святой зямлі. І справа не ў тым, што гэта была нейкая звычайная вандроўка, нейкія звычайныя горы, але быў уваход на гару, дзе адбывалася нейкая важная падзея для самого Хрыста і для тых, хто побач з ім. Гэта гара благаслаўленняў, дзе Христос суцяшае, навучае людзей, дае новую логіку Божага валадарства. Памятаеце, благаслаўлёныя засмучаныя, благаслаўлёныя прагнучыя і далей. Гара перамянення, гара аліўная, гара Кальварыя, гара унебаўшэсця, горы Юдэі, пра якую мы між іншым сёння і чуем. Пра якую мы між іншым сёння і чуем. Езус, вось толькі пачаты пад сэрцам панны Марыі, вандруе у кірунку гары, у мястэчка Аін-Карім, у якім жыла сваячка Марыі, святая Альжбета. І першае пытанне, якое можам сабе задаць, ці гэта Марыя да Альжбеты прыходзіць, ці гэта Езус да Яна Хрысціцеля ідзе? Ну, кажуць, ну як, ну Марыя. Але ведаеце, калі мы сур'ёзна ставімся да Пана Бога, калі мы ім бачым свайго збаўцу ўладара, то ўсё, што мы робім, усё, што мы думаем, усё, чым кіруемся, то ўжо на першым месцы бачым Хрыста і Божую волю. Уже нібы мы ідзем, мы робім, але за святым Паўлам паўтараем, уже жывем, ідзем і робім не мы, але жыве, робіць, дзейнічае ўва мне Христос. Ставім Бога на першае месца. І вось Марыя, якая Бога на першае месца паставіла, нясе пачатага Езуса да Яна Хрысціцеля. Дзеля чаго? Што гэта за дзіўная сустрэча, чаму яна была патрэбная? А таму, каб споўнілася абяцанне Пана Бога, дадзенае Захарыі, бацькі Яна, у момант, калі той маліўся ў святыні, што Бог дасць табе дзіцё, што гэты сын пойдзе перад Панам, перад Месіяй, будзе рыхтаваць яму сцежкі і ўжо ва ўлонні маці будзе напоўнены дарам Духа Святога. Бог дае сваё слова і датрымоўвае. Бог указвае, што Ян Хрысціцель будзе патрабаваць паўнаты дароў Духа Святога, ужо з'явіўшыся на гэтым свеце. Паўната дароў Духа Святога
ці інакш называем імкненне да гэтай сталасці веры, якую мы атрымліваем у сакраменце біжмавання. Дзеля чаго, уваходзячы ў сур'ёзнае самадзельнае жыццё, каб мы не спадзяваліся толькі на свой інтэлект, на сваю волю, але былі ўзброеныя гэтай зброяй Божай. Дар розуму, дар Божай боязі, дар набажнасці, дар мудрасці, дар любові, веры, надзеі. Пазней святы Павел пералічвае дар навучання, аздараўляння, прапаведвання. Но без гэтага мы не вытрываем, без гэтага вельмі трудна дайсці да такой добрай лучнасці, камуніі з Богам. І Бог ведаў, што Ян Хрысціцель будзе патрабаваць адразу, бо меў вельмі суровае жыццё. Ісці і рыхтаваць сцежкі для Пана, заклікаць людзей да навяртання. Наколькі гэта лёгкае заданне, то выйдзеце пасля касцёла на пляц і скажыце: людзі, перастаньце грашыць, калі ласка, не крадзіце, не мацярыцеся, навяртайцеся, да касцёла ідзіце. І паглядзім, што вам людзі адкажуць. Паглядзім, наколькі гэта лёгкае заданне іншых весці да Бога. Ян Хрысціцель, які ад малога дзіцяці быў узброены Божай прысутнасці, Марыя, якая адразу пасля некалькі дзён пасля звяставання становіцца прыладай Пана Бога, каб гэта споўнілася. Альжбета, якая напаўняецца Духам Святым, бачыць рэчы, якія па-чалавечы не можа бачыць, бо адкуль бы ей было ведаць, што Марыя цяжарная, адкуль ей ведаць, што Ян Хрысціцель тут атрымлівае Духа Святога, што сама яна цешыцца з гэтай радасці супакою. Гэта яшчэ адзін дар, які мы атрымліваем, бачанне рэчаіснасці такой, якая яна ёсць. Бачанне рэчаіснасці вачыма Бога. Тады не ашукоўваем сабе, што мы бязгрэшныя, не драматызуем свой грэх, што няма для нас надзеі. Тады неяк па-божаму укладваем адносіны з нашымі бліжнімі. Тады неяк цвяроза глядзім на ўсё тое, што адбываецца не толькі ў касцёле, але ўвогуле ў нашым жыцці. З верай перажываем, дык вось, і бачым Бога, які дае слова і датрымоўвае яго. Аб гэтым была гаворка ў першай нашай канферэнцыі, ў першы дзень, момант звяставання, што Бог вельмі канкрэтны, Бог парадку у канкрэтны горад, да канкрэтнай асобы з канкрэтным заданнем пасылае, дае слова і датрымоўвае сваё слова. Мейце ў сэрцы і сваёй свядомасці гэтую упэўненасць, што сярод нашай несталасці, нашай крухасці і зменлівасці, то Бог, у якога мы верым, і калі дазваляем Яму быць прысутным у нашым жыцці, будзе сваім парадкам дзяліцца і з намі, будзе сваёй сталасцю дзяліцца з намі, будзе умацоўваць нас і сваёй прысутнасцю, даючы ўсё тое, што мы патрабуем, каб мы былі, ведаеце, дрэва, засаджанае над патокам, якое нават у час засухі заўсёды застаецца зялёным і моцным. Каб мы былі дом, пабудаваны не на пяску, а на фундаменце, і калі прыйдуць буры, а прыйдуць буры, каб гэты дом не быў разрушаны. Вось што маем праз нашу веру, вось як мы глядзім на Пана Бога. І сённяшняя літургія, канешне, нас запрашае да такой веры Марыі, да такога погляду на рэчаіснасць святой Альжбеты, да такой радасці ў Духу Святым, якую сёння перажывае Ян Хрысціцель, але каб гэты вобраз веры, фундамента нашага жыцця дапоўніць, то сёння хацеў бы, каб мы ўзгадалі асобу, якая ў літургіі не ўзгадваецца, але ў Бібліі, ў Старым Запавеце, яго называюць патрыярхам і айцом нашай веры. Гаворка пра Абрагама. Айцец веры, патрыярх веры, бо менавіта ён быў першы, каму Бог аб'явіўся. Ён быў першы сярод людзей, які паверыў гэтаму Богу, пайшоў за ім, нават да таго моманту, да таго стопня, што быў гатовы ахвяраваць свайго сына, даручаючы Богу і сваё жыццё, свае планы, не разумеючы абсалютна як і чаму Пан Бог яго просіць аб гэтым.
І існуюць 3 традыцыі, якія распавядаюць аб тым, калі Абрагам паверыў. Бо калі паверыла Марыя, мы ведаем, калі паверыла Альжбета, ведаем, пра Яна Хрысціцеля ведаем, ужо ад улоння быў напоўнены Духам Святым. Дзе ж той момант, калі Абрагам сустрэўся з Богам і напоўніўся дарам веры? Дык вось, габрэі кажуць, што Абрагам паводле першай традыцыі паверыў і стаў чалавекам веруючым, сустрэўся з Богам, калі меў 1 год. Другая традыцыя кажа, што меў 3 гады, і трэцяя, што 48 год яму было. Дык вось, габрэі тлумачаць гэта так, што калі Абрагам сустракае Бога, маючы 1 год, гэта азначае, што вера з'яўляецца абсалютным, цалкавітым дарам ад Бога, які не залежыць ад чалавека. Но як малое дзіцё, аднагадовае, абсалютна залежыць ад сваіх бацькоў. Но калі не пакормяць, то будзе галодным. Не апрануць, замёрзнець, не палечаць, будзе хвараваць. І вось гэта праўда, што вера – гэта дар, аб гэтым кажа катэхізм, але паглядзіце, што ёсць людзі, якія, нягледзячы на прыняты хрост, калі ўжо уваходзіць на гэту шлях веры, но увогуле праз усё сваё жыццё ў касцёле не знойдзеш іх. То як з гэтым дарам? То як гэта магчыма, што адны вераць, іншыя не вераць? Хаця шмат ахрышчаных і бацькі веруючыя, і ў хрысціянскай традыцыі ўзрастаюць. Адсюль другая традыцыя, калі кажуць, што Абрагам сустрэўся з Богам і паверыў, калі меў 3 гады. 3гадовае дзіцё – гэта такі чалавечак, які ўжо штосьці там ляпоча, які ўжо штосьці ўмее сказаць, папрасіць, закамунікаваць, размаўляе, прабуе размаўляць сваімі бацькамі, і толькі бацькі разумеюць, аб чым ён кажа гэтае дзіцё, ніхто іншы, нейкай цікавай мовай. Але ўжо ад яго штосьці залежыць. І шмат мудрасці ў гэтай інтэрпрэтацыі, бо так, мы ахрышчаны, мы атрымалі дар веры, сталі хрысціянамі, але ад нас таксама штосьці залежыць, каб мець гэтую веру. Напрыклад, як вы сёння прынялі рашэнне і ў гэтыя дні быць у касцёле, дзеля чаго? Ніхто вам тут не заплаціў, ніхто вас сюда на сілу не загнаў. Ці не мелі вы нічога, што дома рабіць, што сёння прыйшлі на імшу знову, 3-й дзень падрад, яшчэ і заўтра прыйдзеце, пазней святы Божага нараджэння. Ваша рашэнне, рашэнне вашай волі быць блізка Бога, каб узрастаць у веры. Быць блізка Бога і хоць што рабіць. І таксама шмат праўды ў гэтай інтэрпрэтацыі, разуменне таго, як мы можам верыць. Але ёсць і трэцяя традыцыя, і адразу варта тут зрабіць маленькую дыгрэсію, бо мы не гуляемся ў нумералогію, у нейкія акультныя справы. Для габрэяў, як для нас, літары складаюцца ў словы ў сказы. Такое ж самае значэнне маюць і цифры. Пытанне Пятра Езусу: «Пане, колькі разоў я павінен прабачыць свайму брату? Ці 7 разоў?» 7 разоў, лічба 7, Бог стварыў свет за 7 дней. Паўната, 8-га ўжо не патрэба, поўня. А ён кажа: не 7, Пётра, а 77. Як бы перадразніваючы яго, кажа: столькі, колькі ты можаш, але яшчэ ў разы болей. Лічба 3, лічба Святой Троіцы, нейкай дасканаласці, таксама поўні. Дык вось трэцяя традыцыя, якая кажа, што Абрагам меў 48 год, калі сустрэўся з Богам. Гэта 7, паўната, памножаная на другую паўнату, атрымліваем 49, і мінус 1 – 48. Абрагам сустракае з Богам і верыць у яго ў вігілію заканчэння свайго жыцця. Праз 2 дні будзем уваходзіць у вігілію Божага нараджэння і святкаваць. Дык вось, яшчэ не дасягнуў паўнаты, бо, відавочна, яшчэ не верыў, але ўжо шмат чаго ў сваім жыцці перажыў. І першая 7 – гэта пазнанне Бога, радасці, яго сям'я, яго дастатак, усё тое, што мы чытаем пра яго, за што ён Бога благаслаўляў, якім уданым было яго жыццё, што там сталася. Патрыярх, айцец веры. А другая 7 – гэта яго невыслуханыя малітвы,
гэта ягоныя крызісы, гэта жаданне сына, якога не мог атрымаць, гэта пазней незразуменне, што ён гэтага сына павінен у ахвяру прынесці, гэта крызісы, войны, усё тое, што труднае і цяжкае. І вось так як у нашым жыцці бывае, што не заўсёды ўсё радасна, але таксама не заўсёды ўсё смутна і безнадзейна, то гэтая поўня, памножаная на гэтую поўню, дае нам паўнату жыцця і свядомасці, калі мы Бога выбіраем не як інфантыльнае дзіцё, не як немаўлятка, якога прынеслі, якога, Пане Божа, мяне стварыў, такога і маеш, але выбіраем як сталыя, зрелыя людзі і сур'ёзна з гэтай верай адносімся да Пана Бога. Калі ведаем і верым у Бога не толькі тады, калі ўсё добра і па нашай думцы укладваецца, але тады, калі мы і блізкіх на могілках харонім, але тады, калі мы сустракаемся з рэчамі, якія перарастаюць нас, не адыходзім ад Бога, не адыходзім ад Бога, як гэта сделал Абрагам. І калі ўжо кажам пра веру, калі ўжо кажам, што гэта запрашэнне не толькі для Марыі, Альжбеты, Абрагама, Захары, Яна Хрысціцеля, святога Юзафа, але і для нас быць людзьмі веруючымі, то няхай наша вера будзе менавіта такой сталай і поўнай. Калі мы ведаем смак веры, смак радасці і труд веры, але ад Бога не адходзім, каб мы з Бога не рабілі свайго усімагутнага слугу. Мы кажам: Езус мой пан, мой Бог уладар. Так, тады, калі ён слухае і робіць тое, аб чым яго прашу. Но не дай, Пане Божа, ты не выканаеш тое, аб чым я цябе прасіл, бо я ўжо 4 ружанцы адгаворыў, а падвышкі ў працы няма і ўвогуле. Каб мы з Бога не рабілі свайго індывідуальнага, усімагутнага слугу, а каб Бог для нас застаўся Богам. Не раз з Панам Богам мы паводзім сябе як людзі, якія на дарозе галасуюць, і бачна, хто часта ездзіць, ведаюць, што не раз так просяцца, каб іх забраць, а не раз машына напоўнена, і неяк взяць, на калені не пасадзіш, і праязджаеш міма, аглядаешся ў люстэрка і видиш, як той чалавек, які там аж амаль на калені станавіўся, што вельмі трэба было яму паехаць, ужо не чуючы гэтых словаў, але бачучы ягоны твар і ягоныя мігі, жэсты, разумееш, як ён цябе там благаслаўляе да 30-го пакалення. Каб мы не вялі сябе так з Панам Богам. Калі ты мяне падвезеш, ты мой Боженька, ты мой пані, ты моя соненька, ты мой найлепшы Бог. Але не дай, Пане Божа, ты не затрымаешся і не споўніш маё жаданне. Каб мы ў Богу бачылі свайго сапраўднага Бога, але не усімагутнага слугу, каб мы не верылі інфантыльна і наіўна нейкім магічным чынам, але мелі сталую, добрую веру. Не бойцесь такой веры. Будзе яна вам каштаваць, але памятайце першы дзень, толькі за зелле і смецце мы не плацім. За пшаніцу, за добрыя зерні заўсёды трэба заплаціць сваю цэну. Кажуць, што кожны святар у сваім жыцці кажа толькі адно казанне, адну пропаведь, толькі на розныя спосабы гэта робіць, але кажа аб адным і тым жа і перакананы, што Пан Бог усё наше жыццё таксама кажа нам аб адным і тым жа. І калі мы хацелі задаць сабе пытанне, то аб чым нам Пан Бог кажа? Аб тым, каб мы, не ведаю, штомесяц спавядаліся, аб тым, каб мы пасціліся, маліліся, у касцёле, каб нас не забракла. Ўсё гэта інструменты, якія дазваляюць нам узрастаць у веры, але здаецца, што тое найважнейшае, што Бог кажа нам, і што кажуць нам усе касцёльныя святы, урачыстасці, у тым і урачыстасць Божага нараджэння, якую вось-вось будзем перажываць. Гэта пра сваю любоў. Гэта пра сваю любоў. Кажуць, што калі б нейкім дзіўным чынам ва ўсім свеце знікнула святое пісанне, і людзі хацелі бы даведацца, аб чым там было напісана, вся гісторыя збаўлення, шмат кніг, то дастаткова было б нам ведаць, што там напісана пра тое, што Бог ёсць любоў. Не столькі інфармацыі, колькі на тацу лажыць, калі расклад імшаў, калі мне спавядацца, якімі малітвамі там маліцца, а дастаткова, што Бог ёсць любоў, бо маючы свядомасць Бога, маючы свядомасць, што Ён не абыякавы да мяне, знайду спосабы і як маліцца,
і як верыць, і як сваёй любоўю і жыццём даверыцца менавіта яму. Такім найпростшым і вельмі моцным, найбліжэйшым да нас доказам Божай любові з'яўляюцца, канешне, святы Божага нараджэння. Святы, якія збіраюць у касцёле вернікаў і шмат дзяцей каля дэкарацый, каля стаенкі. Гэта такое ўсё прыемнае, цёплае, цікавае. Но і добра, каб мы не баяліся такога Бога, каб мы не наракалі, што Бог не ведае, якім цяжкім можа быць наша жыццё, бо ведае, бо ў стайні нарадзіўся і пражыў на гэтай зямлі некалькі тысячагоддзяў перад намі. Па той самай зямлі хадзіў, той сам хлеб ел, тым самым паветрам аддыхаў. Шаноўныя, каб мы не баяліся такога Бога, і таму кажуць, што існуе два навяртання. Першае, калі я адкрываю Бога у сваім жыцці, калі я прымаю рашэнне быць веруючым, трымацца гэтай веры, імкнуся да сталасці ў сваёй веры, у адносінах з Богам. А другое такое навяртанне, аб'яўленне, што як бы там ні стараўся, як бы сам не радаваўся сваёй веры, лучнасці з Богам, то іншага чалавека ніколі не прымушу, каб ён быў веруючым. Усемагутнасць нашага Бога заканчваецца на кончыку нашага носа. Бог не хоча змушаць нас, Бог не хоча прымушаць, пужаць нас, каб мы маліліся, каб мы былі добрымі, каб мы да касцёла хадзілі, але спадзяецца, што на ягоную любоў мы адкажам сваёй любоўю, не прымушаючы. І як мы верым у Бога, так паверце, што і Бог верыць у нас. Верыць, што мы калісьці паверым, верыць, што мы калісьці знойдзем сваё месца тут і цяпер. Таму уже ў гэты апошні дзень дзякую вам за вашу прысутнасць, за вашу вытрываласць, за весь гэты час святочны. Ведаю, што было шмат абавязкаў. Няхай гэтыя святы па-сапраўднаму будуць для кожнага з нас часам поўнай ласкі, часам абфітага Божага благаслаўлення. Амен.